Гомель 90-х зусім не пра інстаграмную настальгію. Гэта былі сапраўдныя гарадскія джунглі, дзе за доўгія валасы альбо касуху можна было адхапіць па мордзе. А канфлікты з гопнікамі пасля канцэртаў метал-гуртоў былі звычайнай справай. У 91-м на канцэрце «Рок дзецям Чарнобыля» гопнікі варваліся ў залю, стрыглі нефармалаў, рэзалі курткі і білі ўсіх падрад. Музыкі і гледачы літаральна ратаваліся ўцёкам. Горад кіпеў і налічваў добрую колькасць тусовачных месцаў. Палянка на Сонечнай па меркаванні Іллі Міронава была культавай для металістаў. А балка, што ў сённяшнім скверку Грамыкі, стала мясцовым хайд-паркам, дзе збіраліся ўсе творчыя людзі. Гомель тады называўся сталіцай цяжкай музыкі. І Леслі Найф тлумачыць гэта проста. Сапраўдны метал нараджаецца там, дзе смурод і заводы. Былі спробы ладзіць фесты. Напрыклад, Віктар Лапіцкі рабіў Day of Darkness. А пазней найбольш заўважным мерапрыемствам стала акцыя «Спідабойка». Але першыя акцыі былі далёкі ад пурытанства. А ў 99-м «Спартаку» з першай вечарыны стартанула рэп-тусоўка, імпрэзы якой па накале жарсцяў часта не саступалі рок-канцэртам. І ўсё ж для многіх гэта быў час надзеі і выбуху творчасці. Небяспечны, хаатычны, жорсткі, але свабодны.